Прийшов час змяніць вадкасць гідраўзмацняльніка. Мы яго ніколі не менялі, машыне 18 год, і хутчэй за ўсё гаспадары і перад намі не менялі. Пахне не вельмі прыемная на вадкасць, нейкай кажуць рыбай, нават протухлай. Зараз мы возьмем шпрыц, Алесь, давай шпрыц. Вось падрыхтавалі такі, у нас ёсць дзедаўскі шпрыц, і з яго дапамогай будзем высмоктываць адтуль вадкасць і проліваць у іншую ёмістасць. Пачынай, Алесь. Ой, набурліць. О, і пайшло. Яшчэ. Вось Алесь так водзіць, і калі першы раз там так хлынула масла, зараз я на месца паставіў шланг і здыму, яно падгоніць тое, што засталося. Дзесьці прыкладна пол-літра пайшло аб глебу, астатняе ў шлангі. Ну і паставім уже ёмістасць і зловім. Нешта мы адразу не зразумелі, што трэба было нейкае карыта падставіць альбо каністру парэзаную. Шмат разлілося. Ось такі прыгожы дарагі алей мы набылі, каб заліць у нашу ЛТХ. $12,3. Кажуць, што зроблена ў Нямецчыне германцамі. Так. Ну, и оно желтенькое такое. Вось. Амаль як для рухавіка. Зараз будем лізь па крышку і потым рулем туды-сюды, і яна павінна ўсё усмактаць. Я пазіраю за вадкасцю, а Алесь круціць руль. Ну і адтуль, дарэчы, выходзіць воздух сістэмы. І адразу было лёгка рулём круціць колы, а потым ўсё цяжэй і цяжэй, як яна запаўняе цалкам усе трубкі, узмацняльнік і ўсё астатняе.